У нас есть Пятрович, Бігбос, заўзятары, Рома, Міля, Няхай і астатняя банда. Менавіта так пад гукі аркестра клуб размаўляў з балельшчыкамі. Гэта быў іх вечар, кранальны і інтрыгуючы. Футбольны клуб «Динамо Брест» зрабіў усё магчымае, каб гэтае шоу запомнілася надоўга, бо гульні без заўзятараў, як вядома, не бывае. Болельщик – это сердце клубу. Как нет болельщиков, нет клубу. Поэтому здесь, в Беларуси, очень хорошие болельщики, наилучшие болельщики в Бресте. Адкрыццё футбольнага сезону атрымалася незвычайным. Светлавое неонавае шоу ад Light Balance, музычнае суправаджэнне ад эстрадна-сімфанічнага аркестра імя Васілеўскага і рок-гурта ММ-банда. Незвычайная прэзентацыя новай формы і прадстаўленне матацыкла для Дыего Марадоны. Хоць і невядома, дзе ён цяпер. І ну і вядома ж, выступленне галоўнай зоркі свята, рэпера Сярогі. У гэты вечар быў прадстаўлены і новы гімн брэсцкага «Дынама». Яго выканаў Сярога, а таксама кліп, у якім акрамя артыста зняліся легенда брэсцкага футбола Роман Васілюк, фанаты, футбалісты і супрацоўнікі «Дынамо». Идея вечера показать, что в Бресте футбол на немного другом уровне развивается, чем везде. То есть мы должны его двигать, этого видели и в слогане. Клуб, мабыць, зрабіў усё магчымае, каб заўзятары з нецярпеннем чакалі гульні каманды. Цяпер слова за гульцамі. Супер, впечатление хорошее. Главное нам сейчас показать своей игрой. Очень классно сегодня было, спасибо нашему руководству. У гэтым сезоне, па словах футбалістаў, каманда будзе гуляць у атакуючы футбол і плануе змагацца за прызавыя месцы ў чэмпіянаце краіны. Быть в медалях – это мое личное. Они совпадают с планом руководства, поэтому какие они будут, надеюсь, что опять не деревянные. Поэтому мы все надеемся и готовимся к очень сложному сезону, ответственному сезону. Пачатак пакладзены, наперадзе самае цікавае.